Кастусь Цвірка. Спрэчка звяроў. Заспрачаліся звяры. Хто дужэйшы ў бары? Я, ускочыў зайка шустры і падняў качан капусты. Я, вавёрка адказала, я не гэта падымала. Я дужэйшая, сястрыца, умяшалася лісіца. Я ўначы праз лес вялікі несла з вёскі аж індыка. Тут янот узняўся ў хвілю. Я абедзвюх вас асілю. Вы не слухайце, ён брэша. Я ў бары яшчэ дужэйшы. Крык пачуўся барсука. Я падужаў і ваўка. Ого, каза ўступіла ў спрэчку. Я змагла нават авечку. Не ўтрымаўся тут мядзведзь. Хопіць вам ужо гудзець. Паглядзіце на мяне ўсе. Я дужэйшы самы ў лесе. Вось вялізны гэты камень падыму я перад вамі. Не хваліся лепей, мішка, выйшаў грозны зубр з зацішку. Каб пакончыць гэту спрэчку, скіну плот вялізны ў рэчку. Толькі зубра ўжо ў бары і не слухалі звяры. Я дужэй, а я ўдвая. Не, няпраўда. Я, я. Так раўлі яны, аж змоклі, ды раптоўна ўсе замоўклі. Меж травы, якраз памалу, тут мурашка прапаўзала. На спіне без шуму, крыку, несла сук яна вялікі. Ну а ён няма цяжэй, за яе ў 7 раз даўжэй. Тут звяроў такі ўзяў сорам, хоць правальвайся ты ў норы. Задам, задам разышліся і дадому папляліся. І ніколі з той пары не спрачаюцца звяры, хто дужэйшы ў бары.